Ось в чим справа. Ми команда мяхов. І ми гэта зробім. Ты нажывеш шмат ворагаў. І некалі гэтыя ворагі вярнуцца адпомсціць табе. Шчыра кажучы, мы дапамаглі няправільнаму чалавеку скрасці няправільную рэч. Мы не думалі, што вызваляем магутнае зло, якое свет уявіць не можа. Таму мы гэта выправім. Ды як мы павернем яе? Без паўлітра не разабрацца? Маеш рацыю. Дай нам магчымасць біцца. Нам спатрэбіцца сіла. Менавіта разумееш? Адрозненне ад цябе. Нам спатрэбіцца храбрасць. Магія. І ты. Нагадай, што гэта? Савамяць? На лето! Беражыцеся. Гэта чыстае зло. Добра, што на нашым баку. Каму патрэбны героі? Калі ты маеш мяхоў? Гэта небяспечна. Таму, што б не здарылася. Мы будем готовы. Ляхи і цмокі. Гонар сярод мяхоў. І якая дакладна у цябе роля? Я планіроўшчык, раблю планы. Таму, калі план зроблены, ты... Калі зроблены план праваліцца, ствараю новы план. То бок твои планы правальныя? Не. Яшчэ он дзеліць дабычу. Няважна. Чакайце ў сакавіку 23-го.